Баба Яга з дзяцінства добра ўсім вядомая. Звычайна ў казках гэта адмоўны персанаж, аднак толькі не ў вёсцы бабкі Ёшкіна. Такой лясную гаспадыню яшчэ ніхто не бачыў. Наперад святаў яна адмаўляецца рабіць людзям шкоду і ветліва сустракае гасцей сваёй рэзідэнцыі. Асноўную колькасць складаюць дзеці, якіх чакаюць незабыўныя навагоднія прыгоды разам з бабай Ягой і яе сёстрамі. Акцёры нікому не дадуць засумаваць. Ребятішачкі-то разныя ў нас тут бываюць. Хто баіцца? Кто не боится. Иногда даже нас пытаются обидеть, ущипнуть, дернуть. Очень уж любят они в нас снежками-то бросаться. Ох, даже другой раз хочется их покусать, но думаешь, ого. Они ж дети еще маленькие, подрастут, пускай немножко. Аднымі з першых на свята запрасілі сем'і, якія выхоўваюць дзяцей інвалідаў. Для гасцей падрыхтавалі забаўляльную праграму пад назвай «Зімы ў лета». Дзеці з захапленнем сачылі за казачнымі падзеямі. Для нашых дзяцей это безусловна огромная радасць, потому что если уж говорить, что родители наполняются просто с таким замечательным предновогодним настроением, то дети безусловно с первых минут с широченными улыбками включаются в новогоднюю праздничную программу. Дмитрий Котов, Игорь Марищенко, телерадиокомпания «Гомель».